Падкаст «Рукамі Бога будзем мы» распавядае пра тых, каму больш за ўсіх трэба. Пра людзей, якія, нягледзячы на штодзённыя простыя людскія клопаты, нешта робяць для супольнасці касцёла, для ўсіх. Прыклад такого служэння – парафіяльныя хоры. Без іх, канешне, магчыма святая імша, але самі ведаеце, як прыгожа і велічна, калі ўсё ж такі на імшы спяваюць. Героем нашай сённяшняй праграмы стаў парафіяльны хор з Глыбокага. Прашу, даглядзіце да канца. Па-мойму, гэта важна. Сёння мы на ўрачыстасці ў Новалукомлі, і гэту ўрачыстасць будзе спевамі ўпрыгожваць глыбоцкі хор. Глыбокае гэта не 5 кіламетраў і не 10 адсюль, а колькі? 160 кіламетраў. А чаму вам дома не сядзіцца? У гэтым годзе Хоравы Марыя адзначыў свой 25-гадовы юбілей. Гэты знак нас сталі запрашаць у другія парафіі, другія ксяндзы. І для нас гэта вельмі прыемна, што мы сёння запатрабаваныя. І мы з вялікай радасцю едзем у кожную парафію, куды нас запрашаюць. І славім Господа святых сваім спевам. Што гэты хор для вас? І вось гэта сацыяльная нагрузка, рэпетыцыі, падарожжы і гэтак далей. Для мяне гэта перш за ўсё малітва. Малітва да Господа, да ўсіх святых, за сваю сям'ю, за сваіх дзяцей, сваіх унукаў, за сваю бацькаўшчыну. Я не магу ўжо без хора. 25 год у ім спяваю, і для мяне гэта проста такая неабходнасць у жыцці, і з вялікім задавальненнем іду на святую імшу, і вельмі гэтаму рада праслаўляць Господа спевам. А хто спявае, той моліцца двойчы, як сказаў святы Аўгустын. Я недавно зусім пачала ўдзельнічаць у хоры, і нават года няма. І для мяне это вялікая радасць. Па-першае, это малітва, па-другое, это магчымасць спяваць. Чакаеце рэпетыцый? Чакаю. Стараюся не прапускаць. Для мяне я з дзяцінства уже была на хорах, потому что моя мама спявала там, і зараз я продолжаю спяваць так же само і праслаўляць Бога. Я згодна са ўсімі, хто сказаў такія шчырыя словы пра малітву, пра спевы. Але яшчэ сказаць трэба, што за 25 год існавання хора нашага мы сталі адной сям'ёй. Мы хвалюемся адзін з аднаго, мы падтрымліваем адзін аднаго. Гэта сапраўдная сям'я. Для мяне гэта таксама вельмі важна. Адзначаем і дні нараджэння, і юбілеі. Это сям'я, гэта не проста калектыў. Можа б мы і не спявалі столько гадоў, каб мы не былі блізкія адзін для аднаго. Не толькі па духу, но не па нейкай такой шчырасці, адданасці. Я, напэўна, не буду арыгінальнай. Усё з маленства, усё жыццё спяваю. І напэўна, была гэта самай вялікай маёй марай апынуцца ў хоры Авы Марыя. Яна здзейснілася ўжо 3 гады таму назад. Мяне прынялі як добрыя сябры. Можна сказаць, што мы як родныя людзі. І вы кажаце пра рэпетыцыі, пра нашы гастрольныя туры, як мы цяпер называем. Гэта для мяне таксама аддушына. Весь час імкнулася да гэтага. І вось яшчэ раз паўтаруся, што мара моя збылася. Я 25 лет у хоры. І добра, і все. Столько гадоў. Што для вас гэты хор? Самае галоўнае, гэта кожную нядзелю, хто пяе, той падвойчы моліцца. Кожная нядзеля і 25 гадоў. Гэта малітва, гэта сям'я і гэта ахвяра наша. Бо кожную нядзелю мы павінны быць менавіта толькі на нашай імшы. Усе свае справы сямейныя мы плануем згодна з планам часу нашых рэпетыцый, нашай імшы. Як давно вы тут і што гэта для вас? Для мяне это вельмі важна. Я раней не мела магчымасці наогул хадзіць у касцёл, як працавала ў школе. Як стала магчымасць хадзіць у касцёл, стала хадзіць. І тут мяне запрасілі ў хор, і я з задавальненнем прыйшла і вельмі шчаслівая, што хаджу. Ніколі не прапускаю, таму што адчуваю адказнасць. Вельмі падабаецца калектыў. Як толькі прыйшла, мяне ўсе падтрымалі. І цяпер спяваю, гэта вельмі задаволена, вельмі шчасліва. Славлю Бога у песнях. Вельмі прыгожыя сукенкі. Хто вам іх зрабіў? Хто іх прыдумаў?
Дизайнер. Анна Казимировна. Да, ну, наверное, несколько вариантов моделей у нас было, и мы выбрали одну наиболее подходящую для всех. Что для вас ваш хор? Хор – это, ну, как бы часть нашей жизни уже, потому что, ну, как бы очень много времени и на репетиции, и на вот это вот, на пение, ну, в костеле, поэтому это уже как часть всего. А для вас? А для меня, вы знаете, у меня так в жизни получалось, я несколько раз собиралась уже уйти. Все, не хочу, да, времени много занимает, и как-то вот, ну, что-то вот, да. Хотя с самого первого дня, с самого основания я в хоре. То есть вот у нас несколько человек, некоторые вот пришли попозже, вот некоторые вот вообще недавно. Я с самого первого дня. Ну, то ли, не знаю, менялся состав, керамичка, не знаю почему, вот я собиралась покинуть. Но я потом, вот недавно только поняла, что это вот какая-то отдушина. Хто адказны за падбор рэпертуара і ці бываюць у вас сваркі наконт рэпертуара? Ну, подбором рэпертуара мы занимаемся з арганісткай у асноўным. Бываюць усякія моманты, камусьці штосьці не падабаецца. Вось, штосьці меняем, штосьці не меняем, штосьці заставляем. Это уже на наше усмотрение вот с арганісткай Данатой Семеновной. Вось. А так рэпертуар мы вот двоих з ёй абмяркоўваем. У чым адметнасць вашага хора ў параўнанні з іншымі парафіяльнымі харамі ў Беларусі? Ну, гэта цяжка сказаць. Ну, вось па вашаму меркаванню. Так. Акрамя вашых шыкоўных касцюмаў, канешне. Ну, может быть, я буду не скромная, я пишу сама песни. И много песен выконваецца менавіта вот нашим хором моих песен на словы наших мясцовых аўтараў. Вось, может быть, это есть адметнасць нашага хора. Ну, я, например, так лічу. Скажите, вы все энтузиасты? Просто энтузиасты? Энтузиасты. Все энтузиасты. Все любим Господа и славим Его. Скажите, яны фальшивяць? Не. Ніколі. Ніколі. Так як у пачатку пачинаем учить, тады получается нешта так. А потом их соберемся, все вместе получается, як выучим партии, нормально. Колькі часу сыходзіць на развучванне адной новой песни? Ну, смотря какие песни. Если сложные, мы, допустим, «Аллилуйю» мы долго учили, одноголосно на многоголосие поется. А если простые песни такие, ну, 3 репетиции хватит и сразу. Якая самая любимая песня для ўсіх у гэтым хоры? Теперь эта песня «Аллилуйя». Самая лепшая. Я паразмаўляла амаль з усімі удзельнікамі і неяк абышла аднаго. Спадара Леаніда, сказалі, ён новенькі, і я падумала, ну чаго чапляцца? А потым сустрэла яго на вуліцы. І як бы я пашкадавала, калі б не падышла. Пані казалі, што вы там новенькі ў хоры. А як даўно вы там? Ну, кола месяца. Што трэба, каб здарылася, каб нармальны, дарослый мужчына беларускі раптам пайшоў сабе ў хор спяваць? Ну, даже не знаю. Кто вас запросил? Запросил меня сын.
І він там співає, так? И он спевает там уже года 2, наверное. Ну а ви що? Но я согласился. А Голос петь ви вже есть. вміли на той Ну, момент? некоторые уже умел песни. Яны вам устроили іспит під час прийому в хор? Испытов не было. Просто взяли? Взяли. Я ведаю, што ў касцёльных хорах мужчына на вес золота. Вы гэта ўсведамляеце ўвогуле? У кого голос есть, то и можете. Што для вас Мне гэты только. хор? Это будущее в жизни. Будучае ваше жыццё? Да, То бок вы думаеце, што гэта аўтастрада да неба? да. Так. А што яшчэ? Ну, не знаю. А чым вы займаецеся па-за межамі хора? Хто вы па спецыяльнасці? Так, я строитель. 40 годов отбудовал дома усім. Ну, а так специальностей у меня дуже много. А музычная Основа. хоць адна ёсць? Музычная была у меня. У армии была музычная. Там спевал. Тогда пришел из армии, то же самое. Ездили по деревням, то же самое спевали. С группами. У школе с самого начала, с 4 класса, солистами были. У меня близнец есть, такие самые, как я. То же самое, только он теперь в Магадане работает. А чаму тады толькі цяпер да хора касцёльнага дышлі? Ну, может, не хватало мужчин. Прыйшлося ратаваць этот калектыў? Ну, не ратовать, а поддерживать. А ці складана вам на рэпетыцыях? Ці ўсё у вас адразу атрымліваецца? Напевно, все. Слух у меня есть. Медведь на ухо не наступил. А вот эти падарожжы, калі з хорам трэба кудысьці ехаць, ахвяраваць свой суботні час замест таго, каб штосьці можа дома зрабіць ці пабыць з сям'ёй. Ну нічого, на роботі я ще працюю, хоч і на пенсії. Але ну, то замінимося з ким-небудь. Ну гэта ж ваш вольны час. Чаму вы яго так траціце? Вольны? Для Господа вольного нет. Надо подчиняться Господу воле.